Евангелле паводле Яна. Езус зноў з'явіўся вучням сваім каля Тыберыядскага мора, а з'явіўся так. Былі разам Сымон Пётр, Тамаш, званы Блізня, Натанаэль з Каны Галілейскай, сыны Забэдэя і двое іншых з вучняў ягоных. Сымон Пётр сказаў ім: «Іду лавіць рыбу». Яны адказалі яму: «І мы пойдзем з табою». Пайшлі і селі ў човен, але ў тую ноч нічога не злавілі. Калі ўжо развіднела, Езус стаяў на беразе, але вучні не ведалі, што гэта быў Езус. Сказаў ім Езус: «Дзеці, ці маеце што з'есці?» Яны адказалі яму: «Не». А ён сказаў ім: «Закіньце сетку з правага боку чоўна і знойдзеце». Яны закінулі і не маглі ўжо выцягнуць яе з-за мноства рыбы. Тады вучань, якога любіў Езус, сказаў Пятру: «Гэта пан». Калі Сымон Пётр пачуў, што гэта пан, падперазаўся вопраткай, бо быў голы, і кінуўся ў мора. А іншыя вучні прыплылі на чоўне, бо недалёка былі ад берага, локцяў каля 200, цягнучы сетку з рыбай. Калі ж выйшлі на бераг, убачылі распаленае вогнішча, а на ім пакладзеную рыбу і хлеб. Езус сказаў ім: «Прынясіце рыбы, што цяпер налавілі». Пайшоў Сымон Пётр і выцягнуў на бераг сетку, поўную вялікіх рыб, якіх было 153. І хоць іх было столькі, сетка не парвалася. Сказаў ім Езус: «Хадзіце ж, снедайце». Ніхто з вучняў не адважыўся спытацца ў яго, хто ты, бо ведалі, што гэта пан. Езус падышоў, узяў хлеб і падаў ім, і таксама рыбу. Гэта ўжо 3-й раз з'явіўся Езус вучням пасля свайго ўваскрасення. Калі ж яны паснедалі, Езус кажа Сымону Пятру: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне больш, чым яны?» Той адказаў яму: «Так, пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі ягнят маіх». Зноў кажа яму другі раз: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Ён адказаў: «Так, пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх». І сказаў яму 3-й раз: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Пётр засмуціўся, што 3-й раз спытаўся ў яго: «Ці любіш ты мяне?» І сказаў: «Пане, ты ўсё ведаеш, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх. Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі ты быў маладзейшы, то падпяразваўся сам і хадзіў, куды хацеў. Калі ж састарэеш, то выцягнеш рукі свае, і іншы падпяража цябе і павядзе, куды не хочаш». А гаварыў так, каб зазначыць, якой смерцю той уславіць Бога. І пасля гэтых слоў кажа яму: «Ідзі за мною».